Што надае табе столькі адвагі? Ён прачнецца бадзёрым, няма чаго лякацца. Так, паглядзі, калі хочаш, а потым пакінь нас. Як часта я глядзела, як ён тут ляжыць побач. Але цяпер гэта цёплае цела. Яму нічога ад цябе не патрэбна. Цяпер ідзі. Ідзі, пакуль ён не прачнуўся. Забудзь яго, ён не твой. Чаму ты мяне зневажаеш? Паглядзі на сябе. Ты нішто. Цалкам нішто. Аднойчы, даўным-даўно, такая самая жанчына, як і ты, знішчыла маё шчасце. Але больш такога не будзе.